На одну добрую гісторыю пра лебедзяў у скарбонцы добрых спраў жыхароў Брэста стала больш. На гэты раз на дапамогу птушкам, якія засталіся зімаваць у абласным цэнтры, прыйшлі пагранічнікі. Падрабязнасці гісторыі ў матэрыяле Тацяны Колокольцевай. Лебедзяў здымачная група ўбачыла вось уже ў такім стане. Самыя цяжкія моманты для птушак засталіся ў мінулым. Для пагранічнікаў галоўным было як мага хутчэй вызваліць гэтую прыгожую пару з лядовага палону. Нестандартная ситуация не застала вартовых дзяржаўнай мяжы знянацку. Сегодня на 8 часов утра на пограничную заставу поступила информация от пограничного наряда о том, что вблизи биопрудов, вблизи государственной границы замерзают лебеди. По данной информации мы организовали взаимодействие с охраной природы, которые выехали оперативно и оказали нам помощь по спасению данных птиц. Адразу ж вырашылі, пакуль птушкі павінны быць пад наглядам людзей. Таму і адправіліся ў цэнтральны гарадскі парк, дзе ёсць невялікі заалагічны куток. Тут птушак ужо чакалі і падрыхтавалі месца ў памяшканні. В Новоселово мы разместим более теплое помещение, значит, ветеринарный врач их обследует, мы их накормим, они перезимуют у нас, ну а на лето мы выпустим на наши озера. Пусть они радуют наших посетителей. Лебедзі ў горадзе прыемная карціна, але арнітолагі папярэджваюць, каб не было такіх трагічных зімніх дзён для пералётных птушак, не трэба падкармліваць іх увосень. У цёплых краінах ім будзе больш бяспечна. Тацяна Колокольцева, Ігор Хвячэня, абласныя навіны, Брэст.